Добрый дзень, паважаныя аматары беларускай літаратуры. Сёння хочу сказаць некалькі слоў пра Івана Шамякіна, юбіляра, якому спомнілася 105 гадоў з дня нараджэння. Сярод літаратурных герояў сучаснай беларускай прозы, якія сталі дарадчыкамі чытача, нямала створаным Іванам Шамякінам. Гарачая зацікаўленасць, з якой сустракаецца кожны твор пісьменніка, мае сваё тлумачэнне. Іван Шамякін пільна ўзіраецца ў воблік нашага сучасніка і надзяляе сваіх герояў напружаным жыццём, неспакойным характарам, перадаваным светапоглядам. Міхай Сланько назваў яго адным з лепшых нашых пісьменнікаў. Старэйшы беларускі літаратар, пры падтрымкі якога Іван Шамякін пачынаў свой творчы шлях, высока ацаніў яго працаздольнасць. Кнігі Івана Шамякіна, падкрэсліў Міхай Сланько, з'явіліся ў выніку вывучэння глыбінных жыццёвых працэсаў. Творчасць пісьменніка-грамадзяніна вызначаецца сапраўднай народнасцю, бо арганічна звязана з жыццём народа, з яго інтарэсамі і запатрабаваннямі. Сёння я хочу зацікавіць вас творам Івана Шамякіна «Злая зорка». Роман «Злая зорка» пра чарнобыльскую катастрофу. У цэнтры вобраз старшыні Владзіміра Пальчанкі, на плечы якога кладзецца цяжар ліквідацыі вынікаў аварыі, лёс ягонай сям'і. Малодшы сын Глеб, інжынер атамнай станцыі, старэйшы Барыс, афіцэр-лётчык. У гэты час другі раз пасылаецца ў Афганістан і гіне, не вытрымлівае матчыны сэрца. Такі трагічны фінал. Чытайце творы Івана Шамякіна. Да новых сустрэч!